Александр Лукашенко любіць прыпісваць сабе неверагодную сумленнасць. Ён праводзіць шчырыя размовы то з дактарамі, то са студэнтамі, то з бізнесам. А калі бярэцца даваць інтэрв'ю, то больш сумленнага чалавека не знайсці. Не дзіўна, што і ад беларусаў Лукашенко патрабуе дасканалай праўдзівасці. Главное – это просто для всех троих честность и порядочность. И в отношениях с трудовыми коллективами, с другими справедливо все должно быть. И второе требование – не врите. Ни в коем случае не врите. Я хочу, чтобы с этой трибуны, сидящие здесь, и те, кто меня услышат, запомнили: прекратите врать и месить всякую мясанину в средствах массовой информации. Але ж гэта толькі словы, якія ніяк не суадносяцца з рэчаіснасцю. Лукашенко хлусіць і каб апраўдаць свае рашэнні, і каб выставіць сябе ў лепшым святле, ды і проста так, каб зрабіць на кагосьці ўражанне. У нашым відэа мы раскажам пра некалькі самых яркіх прыкладаў яго няпраўды, якая часам прыводзіла да маштабнай і страшнай бяды. Непасрэднасць Александра Лукашэнкі неаднаразова заганяла яго ў нязручныя сітуацыі. Ужо дзясяткі гадоў яму згадваюць перлы пра знакамітых дзеячаў беларускай культуры Францыска Скарыну і Васіля Быкова. Першы нібыта жыў і ствараў у Пецярбургу, хаця расійскі горад быў заснаваны праз 1,5 стагоддзя пасля смерці першадрукара. А Быкаў, у сваю чаргу, быццам бы пісаў вершы, на якіх па яго уласным прызнанні і вырас Лукашенка. Тыя мемы пачатку нулявых можна было б спісаць на недасведчанасць маладога прэзідэнта, калі б з гадамі падобныя сітуацыі сышлі на нішто. Але ж за апошнія 5 гадоў было як мінімум 2 сітуацыі, якія зноў прымусілі ўсіх смяяцца. На піку пратэстаў у пачатку верасня 2020 года у Мінск прыляцеў прэм'ер-міністр Расіі Міхаіл Мішустін. Высокага госця Лукашенко вырашыў здзівіць перахопленай размовай паміж Варшавай і Берлінам. Яна нібыта пацвярджала недатычнасць расійскіх спецслужбаў да нядаўняга атручання апозіцыянера Алексея Навальнага. А на наступны дзень быў апублікаваны той самы хвілінны дыялог, у якім толькі малая частка была прысвечаная Навальнаму. У асноўным жа Нік і Майк, якія хутка сталі хадзячай назвай, абмяркоўвалі, які моцны лідар Александр Лукашенко. А как ваши дела в Беларуси? Если честно, не очень. Президент Лукашенко оказался крепким орешком. Они профессионалы и организованы. Понятно, их поддерживает Россия. Чиновники и военные верны президенту. Пока работаем. Остальное при встрече, не по телефону. Да-да, понимаю. Тогда до встречи. Пока. Пока. Вядома, што ў гэтую лухту, акрамя Лукашэнкі, ніхто не паверыў. Таму праз некалькі дзён у сапраўднасці Ніка з Майком яму давялося пераконваць ужо расійскіх прапагандыстаў. Ну, ничего, вы скоро убедитесь, что это были цветочки. Нам скоро ягодки подкинут. Не только мне, нам. Вы скоро убедитесь в этом. У лістападзе таго ж 2020 года Лукашенко пахваліўся яшчэ адной перахопленай размовай замежных палітыкаў. Прычым з нейкага перапуду ён зачытаў яе стэнаграму медыкам 6-й мінскай бальніцы. Але, напэўна, дактароў больш уразілі не гэтыя казкі, а яго акуляры. Мне передали один разговор одного из лидеров крупной страны Евросоюза, не буду называть, вам зачитаю, как он оценивает. Беларусь проводит правильную политику, сохраняя свою экономику в руках белорусского государства. Беларусь не существовала бы без сильного государственного устройства. Мы реализуем, страну называют, свой национальный путь развития на основе государственных компаний и банков. Президент Лукашенко правильно понимает, что в руководстве должно быть единство, должен быть четкий контроль управления силовым блоком. Мы должны учиться на опыте Беларуси. Ніякіх доказаў сапраўднасці гэтых перахопаў прадстаўлена не было, але галоўнаму іх слухачу, здаецца, яны і не былі патрэбныя. Напэўна, каб больш не падводзіць Лукашэнку пад патрэбу апраўдвацца, беларускія спецслужбы адышлі ад практыкі падсоўвання яму чужых перамоў і пераключыліся на больш сур'ёзныя рэчы – інсцэніроўку тэрактаў і замахаў на яго. Але гэта не ўратавала ад новага пападання ў недарэчную сітуацыю. 11 сакавіка 2022 года Лукашенко паехаў да Пуціна і па традыцыі вырашыў яго абслужыць. І па-братэрску пачаў апраўдваць расійскі напад на Украіну, бо калі б ён не здарыўся, то тая б першай напала на Беларусь. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши
войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали. Фраза пра напад разляцелася на мемы, якія збіралі мільёны праглядаў. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Карту, пра якую згадаў Лукашенка, ён за тыдзень да таго паказваў сваім падначаленым на пасяджэнні Рады бяспекі. Абсурднасць сітуацыі падкрэслівалася тым, што пра ход вайны расказваў не міністр абароны. Віктару Хрэніну заставалася тады проста моўчкі падтакаваць свайму начальніку, які раптам вырашыў згадаць сваю настаўніцкую маладосць. З агучаных намі прыкладаў можа скласціся ўражанне, што Лукашенка гэта проста пацешны папуліст, а яго хлусня насамрэч бяскрыўдная. Аднак гэта далёка не так. Асабліва ясна гэта паказаў усё той жа 2020 год. Спачатку быў каранавірус, які беларусам прапанавалі лячыць трактарам, хакеем і сырамі. Затым былі сцвярджэнні, што ад кавіду ў краіне ніхто не памёр, а таксама заявы пра поўную перамогу над небяспечнай хваробай. У выніку ўся гэтая гучная хлусня прывяла да ціхай трагедыі, бо ковід забраў жыцці 90 тысяч беларусаў. А ў час пратэстаў Лукашенка пачаў казаць, што тыя, каго затрымалі на акцыях, гэта прастытуткі з наркаманамі і што збітым дзяўчатам сінякі малявалі фарбай, а за пратэстамі, на яго думку, стаялі расійскія, чэшскія ды амерыканскія лялькаводы. Такая рыторыка была чаканай, бо ўсё тое ж самае было пасля амаль усіх папярэдніх выбараў. Самы адыёзны прыклад хлусні Лукашэнкі таго часу гэта заявы пасля забойства Рамана Бандарэнкі, якое шакавала ўсю Беларусь. Па яго версіі, хлопец, які выйшаў да невядомых, якія зразалі ў яго двары бел-чырвона-белыя стужкі, быў п'яны. Выехал усиленный наряд милиции, когда они подъехали, как обычно, все разбежались. А этот то ли травмирован был, то ли что, в нетрезвом состоянии, это признано. Заключение сегодня представил Следственный комитет. Они выложили это все. Он был пьяным. Конечно, его взяли и повезли в этот отдел. Ему стало плохо по дороге, это как мне доложили. Ему стало плохо по дороге, они вызвали скорую помощь и отправили его в больницу. Вот как было на самом деле. Але ж Бандарэнка ў той трагічны вечар быў цвярозы. Гэта пацвердзілі медыцынскія дакументы, якія неабыякавыя медыкі перадалі журналістам. У выніку за публікацыю гэтай інфармацыі былі асуджаныя доктар бальніцы хуткай дапамогі Артём Сарокін і журналістка Кацярына Барысевіч, а за забойства пратэстоўца адказнасці ніхто не панёс. Расследаванне, нібыта ўзятае пад асаблівы кантроль Лукашэнкі, у выніку было спыненае, бо да гібелі Бандарэнкі, як паказалі злівы тэлефонных размоў, маглі быць датычныя блізкія да самага верху людзі, прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталія Эйсмант і трэнер яго хакейнай каманды Дмітрый Баскаў. Ды і увогуле, Лукашенка не раз плявузгаў пра памерлых, якія ніяк не маглі яму адказаць. Пасля загадкавай смерці папулярнага апазіцыйнага палітыка Геннадзя Карпенкі ў 99 годзе ён заявіў, што нібыта ў адміністрацыі прэзідэнта куплялі адзенне і абутак для пахавання, бо ў сям'і не было на гэта грошай. Абураная жонка Карпенкі тады заявіла, што хутчэй бы памерла з голаду, чым нешта папрасіла ў Лукашэнкі, і адзіная дапамога, па якую яна звярталася да ўладаў, гэта дазвол, каб мужа пахавалі на ўсходніх могілках у Мінску, хоць яму гэтае права і так належала, як члену-карэспандэнту Акадэміі навук. Дасталося ад Лукашэнкі і Васілю Быкаву, на чыіх вершах, нагадаем, ён вырас. Франтавік і народны пісьменнік Беларусі ў канцы жыцця быў вымушаны выехаць з краіны, але праз 11 гадоў пасля яго смерці ў 2014-м Лукашенка расказаў, што нібыта Быкаў разам з жонкай прасілі ў яго дапамогі. А праз 8 гадоў падчас адкрытага урока для дзяцей ён раптам стаў паказваць узятыя аднекуль узнагароды пісьменніка-франтавіка. Что меня в этом поразило? Вот это. Хотел сказать мерзавцы, но не скажу. Кто-то из родственников и прочих на рынке продавали за $30. На самай жа справе гісторыя з гэтымі ўзнагародамі Быкава вельмі мутная. Факт у тым, што са сваякоў пісьменніка яго ардыноў ніхто не прадаваў. Удава пісьменніка Ірына прызнавалася, што некаторыя ўзнагароды і дакументы яна аддала аферысту, які прадставіўся работнікам літаратурнага музея. Але ж якім чынам маёмасць Быкава пасля трапіла да Лукашэнкі, вялікая загадка.
Але ж вернемся ў верасень 2020-го. У тым жа інтэрв'ю з расійскімі прапагандыстамі Александра Лукашэнку спыталі пра лёс адной з самых яркіх яго праціўніц – Марыі Калеснікавай. На той момант яна ўжо суткі як была затрыманая, а пазней пры незразумелых абставінах апынулася на мяжы з Украінай. Вядома, Лукашенко аказаўся ў курсе ўсіх падзей. Они на своем автомобиле по газам ее то ли выбросили из машины, но на ходу. На ходу. Они сами. Да, ну там они втроем были. Кто ее мог выбросить? Наши пограничники, естественно, ее задержали, как положено, как старый пограничник это говорю, и отправили в отряд пограничный. А эти через границу, через пост украинский, якобы у этой женщины сестра в Украине живет. Якобы. Я вот точно не знаю, это мне сегодня сказали. Я говорю, ну почему в Украину, а не в Литву, не в Польшу, как обычно они едут? А говорят, там кто-то из родственников. Не утверждаю. Поэтому я не все еще знаю. Поэтому ее задержали, а этих двух мы просим украинских пограничников, чтобы они вернули нам в страну. Будем разбираться, что произошло. Гэта быў сумбурны пераказ прэс-рэліза Дзяржпагранкамітэта, але ні з яго і ні з прыхарошанай версіі Лукашэнкі не было зразумела, як менавіта Калеснікава, якая нібыта хацела паехаць да сястры, апынулася па-за салонам машыны і была затрыманая ў другі раз. Усе кропкі над «і» расставілі Антон Раднянкоў і Іван Краўцоў, з якімі павінна была выехаць Марыя Калеснікава. Как только она оказалась в машине и увидела впереди свой паспорт, она сразу же взяла свой паспорт и порвала его на много мелких кусочков. Эти кусочки она взяла и пожмякала и выкинула в окно неизвестным молодым людям, которые окружали машину. После этого она открыла окно и вышла через заднее окно задних дверей и пошла в сторону белорусской границы. Пазней стала вядома, што пасля таго, як Калеснікаву выкрылі ў цэнтры Мінска, яе завезлі ў Губазік. Там сілавікі паставілі жанчыне ультыматум: альбо яна выязджае за мяжу, альбо яе надоўга закрыюць у турме. Пасля чаго павезлі яе на мяжу разам з затрыманымі ў той жа дзень Раднянковым да і Краўцовым і загадалі выехаць ва Ўкраіну. Але ж Марыя Калеснікава распарадзілася сваім лёсам інакш, што стала для Лукашэнкі поўнай нечаканасцю. Праз 4 гады пасля затрымання, калі палітзняволеная на доўгі час трапіла ва ўмовы інфармацыйнай блакады, яе лёсам пацікавіўся журналіст BBC Стывен Розенберг. Раз'юшаны Лукашенко тады проста ў чарговы раз схлусіў, нібыта Калеснікава нікому не патрэбная. А почему вы Колесникову выделяете? Вы говорите, что у меня миллионы в тюрьме. Ну, потому что у нее нет допуск к своей семье уже давно. Какой семье? А где ее семья? Вы хоть знаете, вот, слушайте, я вас могу размазать, правда, извините за слово, в своих средствах массовой информации показать, что вы даже не знаете, что за семья. Притом, он попросил отец посетить ее. Это семья? Хотя она отца, наверное, до сих пор и не знала. Ну, наши журналисты вам расскажут, что за семья, ладно. Насамрэч, сястра Калеснікавай, як і паплечнікі, няспынна за яе змагаюцца, а бацька палітзняволенай бясконца спрабаваў трапіць на спатканне да дачкі. Але ж гэта атрымалася толькі аднойчы, калі Марыя трапіла ў рэанімацыю. Пасля інтэрв'ю Лукашэнкі Розенбергу Калеснікаву старэйшаму ў другі раз дазволілі пабачыць дачку, і гэта ў чарговы раз прадэманстравала тое, што ў Беларусі ўсё робіцца не па законе, а па загадзе аднаго чалавека, і ў той жа час абвергла яго няпраўду, што да Калеснікавай нікому няма справы. У тым жа стылі Лукашенко выказваўся і пра іншых палітзняволеных, прычым яго рыторыка не мяняецца дзясяткамі гадоў. У 1997 годзе пасля скандалу вакол затрымання журналіста Паўла Шарамета, да якога падключыўся нават прэзідэнт Расіі Ельцын, яго беларускі калега пачаў расказваць, што корэспандэнт нібыта сам не хоча выходзіць на волю. Ему предлагают: ознакомься с результатами следствия. А он-то: я брать их не буду. Почему? Он из тюрьмы выходить не хочет. Потому что как только он переступит порог, его торжественно встретят, обнимут, как было с Завадским, и через 2 дня о нем забудут. Он нужен нам здесь. Им. В Беларуси нужен.
А ў 2008 на свабоду, па словах Лукашэнкі, ужо не хацеў яго былы супернік на прэзідэнцкіх выбарах Аляксандр Казулін. Больш за тое, апазіцыянер нібыта не захацеў лячыць сваю цяжкахворую жонку Ірыну. Цытата. Ён адмовіўся нават пасля таго, як яго дачкі паехалі і ўгаворвалі выратаваць маму. Яму гэтая мама ўжо даўно не была патрэбная. Гэтая фраза выклікала шквал абурэння. Сваякі экс-кандыдата назвалі словы Лукашэнкі несумленнымі і бесчалавечнымі. Тым не менш, Ірына Казуліна памерла ў лютым таго ж года, праз тыдзень пасля той хлуслівай фразы. Яе мужу далі развітацца жонкай, а праз некалькі месяцаў пад ціскам захаду выпусцілі з калоніі. Часам Аляксандр Лукашенка хлусіць проста для таго, каб спадабацца аўдыторыі і зрабіць на яе ўражанне. Асабліва добра гэта працуе, калі перад ім апынаюцца дзеці. На той самы адкрыты урок у 22-м годзе Лукашенка прынёс ноутбук, зроблены нібыта на заводзе «Горизонт». Я специально попросил, чтобы сегодня принесли на нашу встречу вот этот продукт. Вот это. Это первый компьютер, номер 1, который мне подарили наши умные люди. Им была поставлена задача пошататься по всему миру, найти самое лучшее, то, что мы не можем создавать какие-то там процессоры, пока программное обеспечение и так далее, самое лучшее, и создать этот компьютер. Варта адзначыць, што Лукашенка прызнаў, беларускага ў ім было ўсяго толькі 12%, але і гэта аказалася перабольшаннем. Высветлілася, што ноутбук «Горизонт» аказаўся больш дарагой копіяй кітайскага гаджета, толькі з вялікай літарай H на корпусе. За 3 гады да таго на школьнай лінейцы ў мінскай школе Лукашенка расказаў дзецям, што электрамабіль «Тесла» з яго аўтапарку яму падарыў асабіста Ілон Маск. У меня есть электрическая машина, знаешь ты, наверное, Тесла, я иногда ее тестирую. Маск подарил. Маск тады ўсё абверг, а Наталля Эйсмонт нягегла апраўдалася, што яе начальнік насамрэч меў на ўвазе тое, што машыну яму паставілі непасрэдна з завода. Аднак аднаго фэйлу было мала, і праз некаторы час гісторыя паўтарылася. Лукашенка расказаў, што канцэрн BMW прэзентаваў яму маленькі аўтамабіль, але немцы гэтыя заявы, як і Ілон Маск, назвалі хлуснёй. А вось аўто, як высветлілі расследавальнікі, былі каштоўнымі падарункамі прыдворных мільянераў, якія Лукашенка як чыноўнік і не мае законнага права прымаць. Увогуле, дзякуючы таму, што вакол Лукашэнкі заўсёды круцілася багата бізнесменаў удачы, яму самому гэта дазваляла выбудоўваць вобраз бессрэбраніка, які эканоміць бюджэтныя грошы. А ўсё багацце гэта нібыта прэзенты удзячных сяброў. В эти кризисные времена я не покупал клюшки, я не покупал коньки, у меня был запас нормальный, костюмы только свои. А что касается питания, я очень себя ограничиваю в питании и употребляю в пищу только белорусское, потому что иностранное мне в рот не лезет. Пакуль ён расказваў, як ашчаджаў на клюшках падчас крызісу 2011 года, з бюджэту на новы самалёт для яго патрацілі больш за $100 мільёнаў. Але і тут у яго знайшлося апраўданне, бо Боинг аказаўся патрыманы, а новы б каштаваў у 2,5 разы даражэй. То, что мы купили у туркменской стороны самолет, так вы как человек, белорус, ну, я, конечно, не ваш президент, я далек от того, что вы за меня голосовали, но, тем не менее, я же президент, вы бы сказали, нет, ты не должен бэушный самолет покупать, это престиж страны, ты должен новый купить самолет. А я для того, чтобы сэкономить, поскольку новый самолет 2,5 раза дороже, чем тот, который нам продала туркменская сторона. Чтобы сэкономить год бережливости, понимаете? Тая ж гісторыя паўтарылася, калі будаваўся грандыёзны палац незалежнасці. Яго гаспадар спачатку абвяргаў, што гэта будзе яго чарговая рэзідэнцыя, а пасля стаў сцвярджаць, што на яго не патрацілі ні рубля дзяржаўных сродкаў. Абодва гэтыя тэзісы аказаліся хлуслівымі. У сваім палацы Лукашенка сустракае амаль усіх замежных гасцей, а дзяржаве ён каштаваў некалькі сотень мільёнаў $.
Гісторыю пра хлусню Александра Лукашэнкі можна працягваць бясконца. Амаль у любым яго публічным выступе можна адшукаць цэлы шэраг непраўдзівых выказванняў. І Лукашенко дакладна ведае, што за хлусню яму нічога не будзе. Вакол яго пабудаваны паказушны фэйкавы свет з вылізанымі перад прыездам гарадамі, калгаснікамі ў белых футболках і ворагамі, якія вось-вось прыпаўзуць да яго на коленях. Что касается президента Беларуси, он за власть посиневшими руками много раз говорил, не держится. Вопрос не во мне, вопрос в вас. Что будет с вами без меня?